Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Рмал, амаль усё готово. Шмат атрымалася. Колькі радасці будзе. Уяўляю іх шчаслівыя тварыкі. І мне ад гэтага так цёпла і добра становіцца на душы. Добрый вечер, детки. Прывітанне, Рыся. Прывітанне, Яночка. О, якая ты прыгажуня. Дзякуй. Рыхтуюся да навагодняга ранішніка. Ты не забылася? Ён заўтра. Памятаю. У мяне амаль усё готова. Што готова? Ты ў гэтай сукенцы пойдзеш? А, ты про сукенку? Не, я яшчэ не думала про яе. Ну ты даеш. Свята заўтра, а ты яшчэ убор не падрыхтавала. Калі ж ты паспееш? Сукенка не галоўная. Я паспела падарункі зрабіць. Знайшла чым заняцца напярэдадні свята. А мне так прыемна рыхтаваць падарункі для сяброў. Я і для дзядулі Мароза зрабіла, і для Машы, і для цябе, Яначка. Гэта ўсё добра. Аднак спачатку трэба было паклапаціцца пра свой убор, у якім ты будзеш зіхацець на ранішніку. Мама, а можа я не хачу зіхацець? Дзівачка, у бліскучай і яркай сукенцы дзядуля Мароз у першую чаргу цябе заўважыць і прапануе асаблівы падарунак. Няўжо? Ва ўсякім разе я на гэта разлічваю, бо столькі часу выражыла над сваім вобразам. У мяне былі іншыя справы, сюрпрызы, падарункі. Не разумею цябе. Аднак цікава, які падарунак ты падрыхтавала для мяне. А давай я табе пакажу. Навошта чакаць навагодняга ранішніка, калі можна парадаваць сваю сяброўку зараз? Згодна. Заплюшчы вочкі, Яночка. Заплюшчыла і не падглядваю. Расплюшчвай. Гэта мой падарунак? Твой. Насі, калі ласка. Сняжынка? Табе не падабаецца? Ну, ведаеш... Ёй можна закалоць валасы. Падчас хады сняжынка будзе рухацца, як сапраўдная. Табе не спадабалася? Я зрабіла яе сама, сваімі лапкамі. Дзякуй. Але не трэба было марнаваць час на некую заколку сняжынку. Вельмі прыкра, што табе не спадабаўся мой падарунак. Я так старалася, хацела цябе парадаваць. Ой, Рыся, ну не крыўдуй. Ну, прабач, калі ласка. Я не павінна была так рэагаваць. Ты же сапраўды старалася, хацела зрабіць мне прыемнае. А я павяла сябе як нявыхаваная і грубая дзяўчынка. Ну, прабач. Можа, сняжынка падалася табе не вельмі прыгожай? Што ты? Яна прыгожая. Просто у мяне шмат розных заколак. Не крыўдуй, калі ласка. Я падумала, што калі табе падабаюцца розныя аздабленні, то і мая сняжынка падыдзе. Рмал. Падыдзе, дзякуй. І каб узняць настрой, які міжволі табе сапсавала, давай дапамагу падабраць навагодні убор на заўтрашні ранішнік. У мяне ёсць пышная блакітная сукенка. Не. Я яе ведаю. Не падыдзе. Новы год трэба сустракаць у чырвоным. Зірні на мяне. Прабач, Яночка, але чырвоны колер мне не вельмі падабаецца. Чырвоны колер надыходзячага 2026 года. Года чырвонага коня. Ну і што? Як што? Каб наступны год быў шчаслівым, трэба яго сустракаць у чырвоным. Ну, на крайні выпадак, хаця б нейкі чырвоны элемент павінен быць у вобразе. Стужка, туфлі, сумачка. Я табе магу даць. У мяне шмат чырвоных рэчаў. Не, дзякуй. Чырвоны не мой колер. І кропка. Ты спецыяльна адмаўляешся?
Просто мне подобаецца блакітны. Прывітанне, мои маленькие прыгажуні. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Маша. Добрый вечер. У вашем покое такая новогодняя атмосфера, а з настроем нешта не так, а, Яночка? Уяві сабе, Маша. Рыся адмаўляецца ад маёй дапамогі падабраць ёй навагодні ўбор. Заўтра ранішнік, а яна не гатовая. У мяне ёсць пышная блакітная сукенка. Ну і цудоўна. Не, скажы ёй, Маша, што блакітны колер не падыходзіць. Трэба быць у чырвоным, бо мы сустракаем год чырвонага коня. А мне не падабаецца чырвоны колер. Я буду ў блакітным. Не спрачайцеся, калі ласка. На свяце галоўнае настрой, а не колер сукенкі. Што падабаецца, што прыносіць задавальненне, тое апранайце. А як жа год чырвонага коня? Па кітайскім календары год чырвонага коня надыдзе толькі 17 лютага, а не 1 студзеня. О, китайский Новый год не супадае з нашым? Не, ён надыдзе пазней, у лютым. Таму не трэба абмяжоўваць сябе чырвоным колерам, Яначка. А я і не ведала. Столькі часу падбірала чырвоны вобраз і дарэмна. Ну ён же табе падабаецца. Так, але можна было і не замарочвацца. Як я. Лепш было заняцца падрыхтоўкай падарункаў для сваіх сяброў. Заплюшчы вочы, калі ласка, Маша. У мяне для цябе сюрпрыз. Сюрпрыз? Заплюшчыла. І не падглядвай. Ні ў якім разе. Расплюшчвай. Ой, гэта мне. Так, мой маленькі падарунак, Рмал. Цікава, што там такое? Зараз паглядзім. О, як прыгожа аздоблены, Рыся. Мне так прыемна. О, хатняе пячэнне. Як цудоўна пахне. Дзякуй вялікі, Рыся. Табе спадабаўся мой падарунак? Яшчэ як. І вы каштуйцеся, калі ласка. Ядомымі падарункамі прынята дзяліцца. Смачна пахне. Сама пякла, Рыся? Разом з Надзейкай. Ой, якая ты малайчынка. З такой цеплынёй падрыхтавала падарунак і так прыгожа яго аздобіла. Ой, я так рада, што ён спадабаўся табе, Маша. Мне ўдвая прыемна. Дзякуй табе вялікі. Дарэчы, я таксама для вас нешта падрыхтавала. Толькі крыху пазней вас парадую. Слухайце, рабіць падарункі не менш прыемна, чым іх атрымліваць. Дарэмна я столькі часу аддала сукенцы. Аднак я наганю вас. Ой, да свята яшчэ больш за тыдзень. А зараз давайце адпачываць і глядзець мультфільм. А зараз, мои маленькія, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем сны. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам сноў. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаня